Улады ізноў бяруцца за дармаедаў. Бомжей, тунеядцев в стране не будет. Так Лукашенко абяцаў год таму. Але 10гадовае змаганне з так званым сацыяльным утрыманствам перарасло ў пастаянную вайну. Новае правіла, якое мае зрабіць жыццё дармаеду ў Беларусі больш дарагім, запісанае ў пастанове Савета міністраў. Яно уступае ў сілу з 1 кастрычніка. Документ получился увесистый, 55 страниц. А цяпер ім давядзецца зноў раскашэліцца. Змяняюцца правілы аплаты жыллёва-камунальных паслуг. Ну как без денег? Деньги надо, говорят, тем больше, тем лучше. Калі раней дармаед плаціў павышаную плату толькі за свае квадраты ў кватэры, то зараз плата за ЖКХ будзе прымяняцца да ўсёй кватэры, якая належыць дармаеду. І няважна, адзін ён там жыве ці з сям'ёй. То бок аплата больш не будзе раскладацца прапарцыйна да колькасці жыхароў. І гэтая павышаная аплата будзе прымяняцца не толькі на одну кватэру. И на все жилые помещения, которые находятся в собственности у тунеядца. Гісторыя барацьбы беларускай улады з дармаедамі пачалася 10 гадоў таму. Беларусы, якія не былі занятыя в эканоміцы, мусілі плаціць падатак. Па ўсёй Беларусі пракаціліся хвалі масавых пратэстаў, якія ахапілі як буйныя гарады, так і рэгіёны. Дэкрэт ударыў найперш па людзях у рэгіёнах, якія апынуліся ў бядзе. Атрымалася, што ўлады не толькі не дапамагаюць беспрацоўным, а яшчэ прымушаюць іх плаціць штраф. Але тады ў сакавіку Лукашенко прыпыніў дзеянне гэтага дэкрэту. Пазней дакумент мадыфікавалі і пазбавілі дармаедаў рознага кшталту субсідый. Что плохого? Я хочу, чтобы все люди работали. Я хочу за несколько, 2-3 года всех устроить на работу. Барацьба з дармаедамі працягваецца. Але калі 8 год таму дзясяткі тысяч беларусаў выходзілі пратэставаць супраць дармаедскага указу і дамагліся свайго, то ў сённяшняй Беларусі гэта выглядае як самагубства. А гэта азначае, што улады могуць рабіць з беларусамі ўсё, што захочуць. І робяць.